У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будут з усіми вами. И с Духом Твоим. Христос воскрес! Гэтым заклікам хочу прыгадаць, што кожная нядзеля – гэта святкаванне Пасхі Пана. Кожная нядзеля, як гэта добра выражаецца ў рускай мове, воскресенье, менавіта гэта і святкуем перамогу Хрыста над смерцю. І важна, каб мы, прыходзячы на нядзельную Эўхарыстыю, у дзень, калі ўжо ўзышло сонца, маглі ўсвядоміць сабе, што ўсё тое, што мы сёння перажываем, чаго баімся, што нас засмучае, усё гэта меншае, чым Христос. Ён большы за ўсё гэта. І мы ідзём да Яго і ведаем, што Яму можам гэта даверыць. Таму у такім духу надзеі запрашаю распачаць гэтую святую Эўхарыстыю, якую цэлебрую за усіх нас, за нашу парафію, асабліва за тых, каму найцяжэй у гэтыя дні, у гэтыя хвіліны. Каб Бог, пераможца, Бог, які ведае нашыя сэрцы, змог у нашае жыццё ўвайсці, каб змог гэтае жыццё сваё нам даць. На пачатку усвядомім сабе нашу грэшнасць, усвядомім сабе ўсё тое, што ад Бога нас аддзяляе, перапросім Яго за гэта і таксама запросім да таго, каб мы маглі годна перажыць гэтую найсвяцейшую ахвяру. Споведаюся. Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, кто зграшил я вину, думкою, словом, вчинком и занедбанием. Моя вина, невеликая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Пану Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный и, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі слава Богу і людям
помолимся. Ласкавый Ойче, Ты про Сына Твоего откупил нас и учинил своими усыновленными детьми. Зайцовскою добрынёю глянь просим на усіх, хто верить у Христа, и одари их сапраўднай свободой и вечной спадчиной. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить в едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги мудрості Соломона. Хто з людей може спознать Божий намір, або хто може зрозуміти, чого жадає Пан? Розважання смиротних несмілые, и ризикованные задумы наши, бо тленное тело пригнетая душу, а земляный шатер обтяжарывая полный клопотов розум. Мы с тяжкостью разгадываем тое, что на землі, и з намаганнями знаходим тое, что под руками. А хто ж зможа доследовать тое, что в небесах? Хто б спознал Твой намер, коли б Ты не дал мудрости и не спаслал Святого Духа звыш? Итак, выпростались стежки земных жихаров, и люди навучились тому, что приемно Тебе. Гэта Слово Божие. Пан наш притулок, с поколения в поколение. Пан наш притулок, с поколения в поколение. Ты вертаешь человека у пылы, кажешь, вертайтеся, сыны Адама. Бо 1000 годов перед очима Твоими, як день вчорашний, як и минул, або як одна ночная варта. Пан наш притулок, с поколения в поколение. Ніби разводям их змываешь, яны становятся, ніби ранішній сон, як трава, что расте, раницей цвете и зеленее, а в вечер вяне и сохнет. Пан наш притулок, с поколения в поколение. Научи нас так лечить дни наши, как мы здобыли мудрость сердца. Вернися, Пане, кольки ж яще, пошкодуй слугав своих. Пан наш притулок, с поколения в поколение. Наполни раницу нас своей милосердностью, и мы будем тешиться и веселиться во все дни наши. Нехай прихильность Пана Бога нашего будет над нами, и працу наших рук умацуй справу рук наших. Пан наш притулок, с поколения в поколение. Читання послання святого апостола Павла до Филимона. Умилованные,
Я, Павел, будучы старцам, а цяпер і вязнем Езуса Хрыста, прашу цябе за майго сына Анісіма, якога нарадзіў я ў кайданах. Адсылаю яго да цябе, а ты прымі яго. Гэта маё сэрца. Я хацеў затрымаць яго пры сябе, каб ён замест цябе паслужыў мне ў кайданах за Евангелле. Але без тваёй згоды нічога не хацеў бы рабіць, каб добрая справа твая была не з прымусу, а з добрай волі. Бо, можа, ён дзеля таго аддаліўся ад цябе на пэўны час, каб ты прыняў яго назаўсёды ужо не як слугу, але больш, чым слугу, як брата ўмілаванага, асабліва для мне, а тым больш для цябе і паводле цела і ў Пану. Таму, калі лічыш мяне супольнікам, то прымі яго як мяне. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Покажи слузе Твоему святло Своего обличчя и научи мяне Твоим постановам. Аллилуйя, Пан з вами. Читание Святого Евангелия паводле Луки. У той час шмат людзей ішло за Езусам. Звярнуўшыся, ён сказаў ім: «Калі хто прыходзіць да мяне і не зненавідзеў бацькі свайго, і маці, і жонкі, і дзяцей, і братоў, і сясцёр, і нават жыцця свайго, той не можа быць маім вучнем. Хто не нясе крыжа свайго і не ідзе за мною, не можа быць маім вучнем. Бо хто з вас, калі захоча пабудаваць вежу, спачатку не сядзе і не падлічыць выдаткаў, ці мае на будову? Калі ж закладзе падмурак і не зможа закончыць, усе, хто ўбачаць, пачнуць смяяцца з яго, кажучы: гэты чалавек пачаў будаваць і не змог скончыць. Або які кароль, ідучы на вайну супраць іншага караля, не сядзе і не параіцца спачатку, ці моцны ён, каб ісці з 10 000 супраць таго, хто ідзе на яго з 20 000. Калі не, то пакуль то яшчэ далёка, ён пашле да яго пасланцоў прасіць міру. Гэтак ніхто з вас, калі не пакіне ўсяго, што мае, не можа быць маім вучнем». Гэта слова Пана. Присядьте, калі ласка. Вось неяк так Христос сёння да нас звяртаецца з такімі словамі. Я думаю, што змаглі мы так услухацца ў іх уважліва, наколькі яны моцныя, наколькі яны такія радыкальныя. Звычайна, калі Езус гаворыць такія вельмі рэзкія, моцныя словы, якія нараджаюць у сэрцы непакой, такую няўпэўненасць, гэта не для таго, каб прынізіць нас, паказаць, наколькі мы яшчэ няздольныя, але гэта, я думаю, падобна як з доктарам-хірургам, добрым лекарам. На што звычайна лекар бярэ скальпель? Для таго, каб ачысціць, каб адрэзаць, ачысціць, выразаць тое, што шкоднае, што непатрэбнае. І я запрашаю вас, браты і сёстры, паглядзець на сённяшнія словы Хрыста, вельмі моцныя, вельмі радыкальныя, менавіта так. Ён кажа не для таго, каб нас
напужаць, але кажа для таго, каб ачысціць нас. Ад чаго нас трэба ачысціць? Ну зараз пра гэта пагаворым. Я вот недавно, я так сядзеў, цяпер слухаў, не збіраўся это гаварыць, неяк у галаву прыйшло. На гэтым тыдні да мяне звярнулася адна знаёмая. Яна ў Менску працуе і заўважыла такую аб'яву, што ёсць такая біблейская школа, там хіба пры пратэстанцкім каледжы. Вот. І яна кажа, ну мне вот па часе супадае, атрымліваецца. Там такі трэба, каб туды паступіць, трэба запоўніць там анкету, і яе павінен падпісаць душпастыр. Она кажа, ты мяне ведаеш, так можа падпісаў бы, там, да, потому што я там практыкуючы, веруючы, ўсё. Ну я гляджу, паглядзеў гэтую анкету, і там такія цікавыя пытанні, да, там пытанне такое, калі ў цябе быў хрост, да, такое там і дату хіба трэба напісаць. І наступнае пытанне, ці прыняў ты Езуса як свайго пана, як свайго Господа. Для нас, можа так, для каталікоў такое незвычайнае пытанне. Але там прямо в анкете, прыняў ты Езуса як свайго пана, ці не прыняў? І вот гэта мне так спадабалася, бо думаю, што, можа, вось у нашай традыцыі каталіцкай мы неяк ужо прызвычаіліся да таго, што гэта неяк лагічна, калі ты хрысцішся, то ты ўжо прымаеш Езуса як свайго Господа і пана. Але насамрэч гэта не так, бо большасць з нас ахрышчаная ў дзяцінстве, у несвядомасці, і калі мы яго выбралі? Вот хто з нас можа, колькі з нас, я думаю, што ёсць сярод нас такія людзі, але колькі з нас можа ўспомніць той момант, дзе так стоячы перад Хрыстом, ну, неважна дзе, ці ў храме, ці на прыродзе, ці перад абразом, ці ў сэрцы сваім, сказаў: Езу, сёння я даручаю табе сваё жыццё. Ты мой Господ, тваю волю хачу выконваць. Ці быў такі момант у нашым жыцці, калі мы так свядома, з усёй нашай зрэласцю, даросласцю выбралі яго як на кіраўніка нашага жыцця, як на правадніка, як на галоўнага аўтарытэта, да якога звяртаюся ў вялікіх справах і ў дробных справах свайго жыцця. Колькі з нас, не падымайце рукі, такі момант памятае. Колькі з нас такі момант меў у сваім жыцці. Я не прызываю нас да фармалізму. Бывае, што яно неяк так можа адбыцца, нават можа так расцягнута ў часе, у кожнага свая гісторыя. Але гэты момант усведамлення сабе, кім жа ты, Езу, ёсць для мяне, ён мусіць быць у нашым жыцці. Нікуды не паедзем далёка. Вельмі многа тады павярхоўнасці ў нашым рэлігійным жыцці і мала плённасці, калі хаця б яна ўвогуле ёсць, без гэтага моманту. Христос хоча нас ачысціць ад чаго? Ад самападману. Сёння хоча нас ачысціць ад самападману. Глядзіце, у якой сітуацыі ён звяртаецца да народу. Пачынаецца сёння Евангелие, шмат людзей ішло за Езусам. Шмат. Нас сёння таксама немало. На 12, пэўна, яшчэ больш прыйдзе. Так, немало нас сёння. Не ведаю, колькі будзе ў Хоўхлаве. Спадзяюся, таксама прыедуць людзі, можа вы, вельмі спадзяюся, завітаеце сёння на адпустку Хоўхлава. Але не гэта важна, колькі нас. Але ў гэтым моменце, калі я бачу, што многа, Езус звяртаецца, так паварачваецца і кажа: слухайце, не ўсе могуць быць маімі вучнямі. Для гэтага трэба вы сур'ёзна падлічыць, а ці вы ўпэўнены, што гэтага хочаце? Ці сапраўды вы гатовы быць маімі вучнямі? Езус любіць кожнага, хто за ім ідзе. І ён ніколі не хоча, каб хтосьці з нас быў расчараваны. Але калі мы ідзем за Езусам і не падлічылі выдаткаў, колькі нам гэта будзе каштаваць, то гэтыя выдаткі ў пэўны момант нас вельмі здзівяць. Мы не будзем на іх гатовыя. Мы будзем лічыць, як так? Я ж тут у касцёл хадзіў, я ж пацеры маліўся, а ў маім жыцці вот такія праблемы. А на мяне хвароба прыйшла, а ў мяне родныя захварэлі, а мяне сын пачаў піць. А чаму так? Чаму так? Я ж усё вроде правільна рабіў. Расчараванне ў Богу, у Хрысце, у моцы малітвы. Чаму яно адбываецца? Вот вельмі часта таму, што мы не аблічылі выдаткаў, чаму мы ідзём, калі мы ідзём за Хрыстом. Чаму нас бывае расчароўвае, што мы, здаецца, паляпшаемся як людзі, змагаемся са сваім грахом,
А у асяроддзі нашым да нас усё горш і горш ставяцца. Да? Таксама не любяць нас, да? Сплетнічаюць, абясцэньваюць тое дабро, якое мы стараемся рабіць. Мы расчараваныя, Божа, як же ж так это можа быць? Нас расчароўвае нават цішыня падчас малітвы, што пытаешся ў Бога важнае пытанне, а ён маўчыць. І гэта нас расчароўвае. Сёння Христос кажа: да, так будзе, што табе трэба будзе адмовіцца ад усяго, што маеш, каб ісці за мной. Ці гатовы ты на гэта? Падумай, пасядзі. Глядзіце, Христос у гэтым усім, у чым яго прыгажосць? Ён такую свабоду дае нам. Ён не кажа, што вот ты дрэнны, калі ты не рашышся. Ён не сказаў такога. Ён проста кажа, калі ты хочаш ісці, то трэба гэта ўлічваць. То пасядзі, падумай, колькі табе гэта будзе каштаваць. Але ты свабодны. Колькі трэба чакаць, пакуль ты на гэта рашышся, я буду чакаць. Але не ідзі за мной і не падманвай самога сябе, што ты мой вучань, калі ты не ведаеш, што гэта значыць. Вось неяк так. Сёння слова такое няпростае. І для мяне асабіста, для брата капуцына, для святара, я думаю, што і для вас таксама яно няпростае, але вельмі прыгожае. Трэба, думаю, патлумачыць гэты выраз зненавідзець. Езус заўсёды такія кажа словы, якія не зусім зразумелыя. Напрыклад, Езус, ведаем гэтую запаведь: «Любіце ворагаў вашых». Ту, якую мы так часта паўтараем, мы ламаем галаву, як гэта магчыма любіць нашых ворагаў. А сёння ён скажа: узненавідзь бацьку свайго, маці, жонку, дзяцей, брата і сястру. Што гэта за Езус такі? Чаго ён нас вучыць? Чаго ён нас вучыць, насамрэч? Я нядаўна нейкі хрысціянскі такі пост бачыў у інстаграме, но я заўсёды так захожу ў каменты. Так каменты самі цікавейшыя бываюць, чым нават сам пост. Ну і там людзі звычайна спрачаюцца, кажа, хто там ставіць сардэчкі, ай, супер, да, клас, прыгожа. А хтосьці кажа, як можна верыць Богу, і там зацытуе гэтае сённяшняе слово, калі ён прызывае ненавідзець маіх родных. Як можна такого Бога верыць? Ну, мы адчуваем, што праблема не ў гэтым, што Христос, які вучыць нас любові да канца, не можа нас прызываць кагосьці ненавідзець ці прыніжаць. Што тут нешта не то, тут трэба зразумець, разабрацца, што ён мае на ўвазе. Гэтае слово «зненавідзець», якое ўжыта, грэцкае, яно трошку іншае мае значэнне. Калі мы кажам «ненавідзець» у беларускай мове ці ў рускай, у нас адразу які вопыт. Да? Калі хтосьці нас чымсьці так задзеў, што мы поўныя эмоцый, раздражнення, проста хочацца альбо паслаць, альбо ў лоб даць, да? Вельмі моцна. Гэта зненавідзець, да? Вот неяк з гэтым вяжацца. У слове гэтым грэцкім, якое ўжыта, это троху іншае слово. Там не маюцца на ўвазе эмоцыі, нейкае прыніжэнне ці зло, якое трэба зрабіць. А маецца на ўвазе, вот уявіце сабе п'едэстал, да? Вот як спартсмены там займуюць залатыя медалі, першае месца, другое, трэцяе, што зненавідзець было бы з першага апусціць на другое, альбо з другога на трэцяе, расставіць па сваіх месцах. У гэтым сэнсе я ненавіжу, это значыць, што я не люблю цябе больш, чым яго. Вось што значыць. Это не значыць, што твая любоў да родных павінна паменшыцца. Это значыць, што яна не можа быць большай, чым любоў да Бога, калі ты хочаш быць яго вучнем. Вось неяк так. Гэта таксама непроста. Як жа ж так? Ці гэта магчыма? Ну вот такі вобраз, калі мы ўстрайваемся на працу, напрыклад, мы ўсё роўна на пэўныя умовы згаджаемся, падпісваем кантракт, чытаем. Мы тады згаджаемся, што ўжо, не ведаю, з 8 до 5 мяне ўжо дома не будзе. Да, я згаджаюся на гэтых, а не іншых супрацоўнікаў, на такую ці іншую зарплату, там, страхоўку. Я ўваходжу ў пэўныя рамкі і ведаю, што мне гэта будзе, я за гэта нешта зараблю, але гэта мне таксама будзе каштаваць. З Христом у нейкім сэнсе таксама, дакладна таксама. Што мы ўзялі на сябе, калі вырашылі ісці за Христом, калі вырашылі ў сваім жыцці? Што мы на сябе прынялі? Чаго ён ад нас патрабуе? А ён вельмі выразна кажа. Ён патрабуе, першае, каб мы жылі ў слуханні яго. Калі я хачу быць вучнем, гэта ўжо
пастанавіць сабе, што я не пражыву ні дня, не слухаючы яго. Увага, не толькі не гаворачы да яго, не слухаючы яго. Што павінен быць у маім дні момант, дзе я паслухаю Хрыста. Разважаю ягонае слова ў сэрцы. Хачу яго пазнаць, зразумець. Што яшчэ Христос ад нас вымагае? Гэтыя запаведзі. Любі Бога ўсім сэрцам, усёй душою, усім розумам. Любі бліжняга, як самога сябе. Жыць у стылі любові. Распазнаваць, чым ёсць любоў. Быць гатовым адмаўляцца для любові. Гэта вельмі няпроста. І Христос хоча, каб мы гэта ведалі. Што на практыцы для нас, браты і сёстры, што гэтае слова памяняе пасля гэтай нядзелі ў нашым жыцці? Напэўна, першае запрашаю паразважаць на гэтым пытаннем, ці прыняў я Езуса як свайго Пана, як свайго Господа у сваім жыцці. Ці я сапраўды разумею, што я уваходжу, можна сказаць, на ягоную працу, у ягоную школу. Ці я гэта бачу, ці гэта проста традыцыя майго жыцця. Бог не хоча, каб мы жылі ў традыцыі. Хоча, каб мы жылі, каб мы вучыліся ў гэтай школе. Бо выпускнікі становяцца там святымі, насамрэч. Тымі, якія навучыліся любіць. Вот гэта першае пытанне. Яшчэ адно, над чым запрашаю вас паразважаць. А як сур'ёзна мы ставімся да гэтай школы? Глядзіце, браты і сёстры, у аб'явах гэта сёння буду гаварыць, што ў нашай парафіі, дзякуй Богу, не ўсё ідэальна па гэтых магчымасцях, але ёсць немала магчымасцяў паглыбіць сваю веру, пайсці на катэхезы для дарослых, на біблейскія сустрэчы. Яны ў нас ёсць. Далучыцца да якой-небудзь супольнасці. Скора будуць катэхезы праз месяц тут аб хрысціянскім утаямнічанні, як звычайна кожны год адбываюцца, будуць тут. Пытанне у чым? Ёсць магчымасці паглыбляць сваю веру, пазнаваць, што значыць быць вучнем Хрыста. Як сур'ёзна мы ставімся да такіх запрашэнняў? Ці мы ўжо лічым, што мы ведаем, што значыць быць вучнем Хрыста? Сёння першае чытанне кажа вельмі канкрэтна. Кажа, мы нават у зямных нашых справах, у цялесных разабрацца не можам. Што ж мы пра нябеснае можам, як мы можам у іх разабрацца? Але гэта чытанне не прызывае нас для таго, каб ужо забіць на нябеснае, толькі хаця б у зямных разабрацца. Не. Кажа, а трэба разабрацца ў нябесных, абавязкова трэба. Але што мы для гэтага робім? Я ўжо не кажу, што самім трэба неяк шукаць, пазнаваць. Але ёсць магчымасці, ёсць паслуга ёсць у нашай парафіі, каб дапамагчы. Але колькі з нас хоча паглыбіць свае веды? Штосьці даведацца. Людзі, якія пашлі на катэхезы для дарослых, старэйшыя, дарослыя, яны шлі і думалі, ну што ж, здаецца, бабуля мяне ўсяму навучыла. Што я там новага ўзнаю? Кажуць, нічога сабе. Аказваецца, гэта забабон быў, гэта ўвогуле не ведаю, адкуль узяў. Аказваецца, зусім інакш Бог нас вучыць, зусім інакш прызывае нас глядзець на сябе. Усё намнога прыгажэй і глыбей у жыцці, што Бог, аказваецца, намнога бліжэй у нашым жыцці. Але каб гэта даведаць, трэба захацець проста захацець. Як гэта зрабіць, не ведаю. Гэта ўжо дзеянне Духа Святога. І аб гэтым малюся для сябе і для вас, дарагія браты і сёстры. Але запрашаю, таму што ніхто з нас, ні святар, ні свецкі верны, ні школьнік, ні пенсіянер у святле сённяшняга слова не ў праве сказаць, што ўжо сапраўдны вучань Хрыста. Сумняюся, што мы ўжо ўсё пакінулі для Хрыста, што мы ведаем, што гэта значыць, як гэта ісці за ім, хто ён такі, куды мы ідзём, як любіць. Мы ведаем, як любіць насамрэч, мы ведаем, як прабачаць, мы ведаем, як насамрэч будаваць адносіны адзін з другім, мы ведаем, што значыць быць насамрэч сябрам, мы ведаем, што значыць быць хрысціянінам, які з'яўляецца прарокам, які з'яўляецца святаром, які з'яўляецца каралём. Ці мы ведаем, якія ў нас харызматы, ці мы ведаем, як мы можам рэалізаваць сябе, што схавана ў нашым сэрцы, якое багацце. Ці мы гэта ведаем, браты і сёстры? Не факт. Сумняюся, што мы ўсё гэта ведаем. Але кажу не для таго, каб мы цяпер
Сколькі ўсяго. Але каб мы сапраўды захацелі адкрыць, што гэтае жыццё, гэты свет, ён вельмі багаты, вельмі прыгожы. Мы запрашэнне маем у самую прыгожую школу. Адзінае толькі захацець. Всё, больш нічога не трэба. Захацець рашыцца на гэта. Сур'ёзна. І Христос павядзе. Ужо тады Ён павядзе нас. Амин. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога. Сына Божага, адзінароднага, Отца народжанага, усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народнага ад нестворанага, адзінага Айцу, ад якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага спалення. Судить живых и померных, и Его владарству не будет конца. Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отца и Сына походить, якому разом с Отцом и Сыном, поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, знаю один хрост. Я отпущение грехов и чекаю воскрешения помилуй и життя вічного в світі. Праз сакрамент хросту мы сталіся Божымі дзецьмі, таму з даверам прадставім Богу Айцу нашыя просьбы. Молімся за Христовы касцёл, каб ён ратаваў свет ад граху і вёў усіх людзей да Бога. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб яго сустрэчы з кіраўнікамі дзяржаў спрыялі ўмацаванню ў свеце сапраўднага спакою і справядлівасці. Цябе просім. Молімся за тых, хто кіруе нашай краінай, каб яны клапаціліся аб шчаслівай будучыні свайго народа. Цябе просім. Молімся за глуханямых, каб яны сустрэліся з добразычлівасцю людзей і знайшлі сваё месца ў грамадстве. Цябе просім. Молімся за тых, хто мае праблему з жыллём, каб, дзякуючы Божай дапамозе, яны змаглі яе вырашыць. Цябе просім. Молімся аб здароўі, Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай для Паўла, Рэгіны, Паўла, Ванды і Юрыя. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных на гэтай Эўхарыстыі, каб супольная малітва пры алтары Пана наблізіла нас да Бога і паглыбіла нашу ўзаемную любоў. Цябе просім. Божа, Ты праз ласку Духа Святога напоўніў дарамі любові сэрцы Тваіх верных. Выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб усе людзі любілі Цябе больш за ўсё і з любоўю выконвалі Тваю волю. Праз Хрыста, Пана нашага.
Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Божа крыніца сапраўднай пабожнасці і супакою, дай просім, каб гэтаю ахвярай мы належна ўшанавалі Твою веліч і праз удзел у Эўхарыстыі з'ядналі нашыя душы ў веры праз Хрыста Пана нашага. Amen. Пан з вами. И с духом Твоим. Угору серці. Возносим до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Бог нам это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты ў любові Тваёй стварыў чалавека, а калі ён заслужыў справядлівае асуджэнне, Ты адкупіў яго ў сваёй міласэрнасці праз Хрыста Пана нашага. Праз яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вершинах, благословенный Той, кто приходит в имя Пана. Хосанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, и
успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Казімірам, святым айцом Піо і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Атрымалі мы Духа Святога, які нас учыніў дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць. Отче наш, который есть у небе, святися ім'я Твое, прийди благодатство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на землі. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Пане Езу Христе, Ты сказав апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей одарить Яго супокоем и едностью, які живеш и валадарыш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Перадайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе здароўе на душа.
Я святло свету, кажа пан, хто йде за мною, не буде ходити у темрі, але буде мати світло життя.
помолимся. Усемогутный Боже, Ты нас живишь и узмацняешь Своим Словом и найсвятейшим сакраментом. Учини, каб мы годно прымаючы гэтыя святыя дары Твайго Сына, могли стаць удзельнікамі Яго жыцця вечнага, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Парафіяльныя аб'явы. Паслухайце, калі ласка. Канешне, ніколі замнога падзякі за вашу прысутнасць, за дабрыню, за кожную малітву, ахвяру, дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Дзякую тым, хто на гэтым тыдні у касцёле прыбіраў, Тацяне, сястры Яне. Таксама дзякую тым, хто клапаціўся пра тэрыторыю вакол касцёла. Можа, хтосьці такі быў, вось, не заўважыў, але дзякуй шчыры усім, хто гатовы дапамагаць. Дзякую тым, хто прычыніўся да арганізацыі святкавання пачатку навучальнага года, хто прыносіў на салодкі стол ежу ад усяго сэрца, вялікая падзяка. Яшчэ і ад сябе, і ад сястры Ганны, якая тыдзень таму збірала на дом дапамогі церпячым, вялікую падзяку, нізкі паклон перадаю. Удалося назбіраць, зараз памяці скажу, магу памыліцца, 3116 рублёў 44 копейкі, 25 евро, 10 доляраў, хіба 10 злотых, но я не упэўнены, злоты не можа трошку больш. Вось, ну, вельмі значная сума, тым больш, што мы не надта былі да гэтага падрыхтаваны, і сапраўды ад усяго сэрца за дабрыню, за шчодрасць, ад усяго сэрца дзякуем. Сённяшнія ахвяраванні, яны прызначаныя, збор сённяшніх ахвяраванняў прызначаны на патрэбы духоўнай семінарыі ў Гродні. Ну, цяпер там, калі не памыляюся, больш за 40 клерыкаў. Таксама актуальна, хіба, каб іх там пракарміць. За кожнае дабро няхай узнагародзіць вас пан Езус і святы наш айцец Францішак. Што яшчэ сёння нас чакае? Перад тым, як перайду да наступнага тыдня, скажу, што сёння о 14 гадзіне будзе адпустовая святая імша ў Хоўхлаве з нагоды ўспаміну на свяцейшага імя Марыі. Успамін будзе на гэтым тыдні, але адпуст мы вырашылі зрабіць у нядзелю, каб можна было ў ім паўдзельнічаць, узначаліць урачыстую святую імшу пробашч парафіі святога Міхала Арханёла ў Смаргоні, ксёндз Артур Ляшнеўскі. Сардэчна запрашаем наведаць наш прыгожы касцёлік, далучыцца. Не ведаю, ці яшчэ ёсць месцы ў бусе, хіба няма. Адно месца яшчэ ёсць. Да, кошт 7 рублёў будзе адпраўляцца з паркоўкі каля касцёла. Ну, але я думаю, што парафіяне таксама будуць ехаць, можа, як-небудзь там можна будзе з кімсьці таксама падсесці, дабрацца. І сёння вечарам, пасля вячэрняй святой імшы, будзе адарацыя, малітва праслаўлення Езуса Хрыста, даручым яму новы месяц нашага жыцця, паспяваем на яго хвалу, таксама трошкі пабудзем у цішыні. Звычайна гэтая адарацыя трывае да гадзіны 20. Можна трошкі раней заканчваецца. На гэтым тыдні што нас чакае? Заўтра, у панядзелак, 8 верасня, свята нараджэння Найсвяцейшай Панны Марыі. У гэты дзень большасць братоў капуцынаў нашай кустодыі адзначае гадавіну сваіх першых манаскіх абяцанняў. У пятніцу 12 верасня успамін Найсвяцейшага імя Марыі. У суботу 13 верасня успамін святога Яна Златавуснага, біскупа і доктара касцёла. У наступную нядзелю, 14 верасня, прыпадае свята ўзвышэння святога крыжа. З гэтай нагоды на месцы старога касцёла у гарадку а 14 гадзіне адбудзецца урачыстая святая імша і бласлаўленне новага прыгожага крыжа з удзелам біскупа Юрыя Касабуцкага. Усё пачнецца ў 13:30, будзе невялікі экскурс у гісторыю, цікавы выклад пра гэтае месца, што там у гарадку было, і а 14 распачнецца святая імша. Ёсць арганізаваны бусік таксама з нашай паркоўкі, у 13 ён вырушыць, запісацца на яго можна ў краме, тут ужо кошт 8 рублёў. Вот, там 20 месцаў ёсць. Вельмі запрашаем наведаць гэтае месца, якое так старанна праз усё лета рыхтавалі нашыя парафіяне. І вось тое, пра што я казаў на пропаведзі, у нашай парафіі ёсць магчымасць паглыбіць свае рэлігійныя веды, сваё духоўнае жыццё.
І от некалькі аб'яў на гэты конт. Для дарослых спачатку пачну. Ёсць заняткі. Першае, гэта па падрыхтоўцы да сакраменту канфірмацыі, бежмавання. Як я ўжо казаў, пэўна, пад канец мая ў нашай парафіі будзе ўдзелены гэты сакрамент, прыедзе біскуп. І да гэтага, хто не бежмаваны, дарослы, то ведаеце, што гэта важны сакрамент, вельмі. Гэта сакрамент хрысціянскай зрэласці. Атрымаем паўнату дароў Святога Духа. І запрашаем запісацца на гэтую падрыхтоўку. Пакуль што такі 3 чалавекі запісалася, неяк не надта шмат. Заняткі будуць адбывацца, паколькі так мала запісалася, трошку памянялі, будуць кожную першую і трэцюю нядзелю месяца пасля вячэрняй святой імшы ў нядзелю. Запрашаем. Але нават тых дарослых, якія ўжо былі ў бежмаванні, але хацелі бы сабе пэўныя праўды веры прыгадаць, запрашаем на гэтыя катэхезы пахадзіць. Ёсць біблійныя сустрэчы для дарослых. Яны другую і ў 4-ю нядзелю месяца, таксама у класе а 19 гадзіне, кожную другую і 4-ю нядзелю. Мы з супольнасцю францішканска-орнасветскіх таксама маем усе рады увечары ў 19, таксама біблейскія сустрэчы для дарослых, яны адкрытыя, калі хтосьці цікава, можна прыйсці паглядзець, таксама запрашаем. Для моладзі аб'ява, 2 аб'явы. Першае, што моладзь ад 14 год узвыш, пра такіх кажу, таксама ўжо можа рыхтавацца да бежмавання. Заняткі для іх падрыхтоўка будзе кожны аўторак а 18 гадзіне. А мы з братам Сергеем моладзь запрашаем на сустрэчы моладзі. Яны кожную нядзелю адбываюцца ўвечары пасля святой імшы. То бок а 19 гадзіне звычайна мы распачынаем іх тут у касцёле. І 2 аб'явы для дзетак. Яшчэ можна дзетак ад 3 класа і старэйшых запісаць на падрыхтоўку да першай святой камуніі. Заняткі ўжо распачнуцца заўтра. Будуць адбывацца па панядзелках а 10 і а 16. Запісацца можна ў закрысты альбо ў сястры Кацярыны. І яшчэ дзетак ад 7 да 13 год, калі не ведаеце, чым іх заняць, напрыклад, у суботу, то заахвочваем, запрашаем на сустрэчы рыцараў святога Францішка. Гэтыя сустрэчы адбываюцца кожную суботу а 16 гадзіне. Падрабязная інфармацыя у брата Сергея. І можна туды дзетак нават розных веравызнанняў прыводзіць. І яшчэ такія 2 просьбы. Прыгадаю, як што мінулы раз сказаў, каб пад дзвярыма касцёла не пакідаць розных кнігаў, абразоў, адзежы. Калі ласка, так не проста пакет стаіць нейкі, што калі хтосьці хоча прынесці кнігу якую-небудзь мудрую, хорошую, каб падзяліцца, каб іншыя маглі ўзяць пачытаць, то, калі ласка, скансультуйце гэта ў краме парафіяльнай. А калі хтосьці хоча даць адзенне для патрабуючых, такое прыдатнае, то яно прымаецца кожны чацвер з 17 до 19 у тыя дзверы, там, дзе ўваход у нашыя класы. Можна прыносіць. У гэты час валанцёры Карытас прымуць. І такая просьба яшчэ ад сясцёр. Сястра Яна ў нас займаецца цяпер упрыгожваннем касцёла кветкамі. Цяпер яшчэ ў такім часе, дзе кветкі квітнеюць і растуць. То хто мае, хто вырошчвае свае кветкі, то і хоча падзяліцца, каб упрыгожыць касцёл на нядзельку, то такая просьба ёсць. Прыносьце, калі ласка, іх на лепшую пятніцу, суботу, каб можна было паспець на нядзелю падрыхтаваць. Бо бывае, самі прыносяць у аўторак, сераду, ці ў панядзелак, канечне, да нядзелі яны не дастаяць. А хацелася перадусім, каб у нядзелю найбольш прыгожа было. Таму і за кожную такую кветачку ад усяго сэрца дзякуй. Запрашаю вас таксама паглядзець на дошку аб'яваў, на аб'яву «Век жыві, век вучыся». Ёсць цікавыя сустрэчы і ў гэтым месяцы, і майстар-класы. Таксама, калі хтосьці мае час, заахвочваем з такіх магчымасцяў карыстацца. Дзякуй вам шчыры за супольную малітву. Прыміце Божае благословенне. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокои Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле,